Забудьцеся пра фэнтэзі чараўнікоў. Сярэднявечныя манахі падчас бітваў літаральна накладвалі закляцце падтрымкі. Вы ведаеце, сярэднявечны манах ён не лічыў сябе сапортам у гэты момант. Ён літаральна лічыў, што ён займаецца нечым, што мы б назвалі баявой магіяй. Гаворка не толькі пра тое, што манахі благаслаўлялі войска перад бітвай, гэта і так зразумела. Час як рыцары рабілі сваю справу, манахі ішлі рабіць сваю справу. Яны літаральна лічылі, што манахі атакуюць сваёй малітвай ворага. Вельмі яркі прыклад з альбегойскіх крыжовых паходаў, пакуль крыжакі пайшлі на прыступ замка, што рабілі манахі? Манахі ішлі вялікай працэсіяй, пелі рэлігійныя гімны, прычым так, што аўтар апісвае, гэта было чуць на лігу, прыкладна 4 кіламетры. Людзі яны ж не аддзялялі рэлігійнае жыццё і тое, што ў нас на зямлі дзеецца. Бок, згодна з іхняй логікай, калі вельмі добра Бога папрасіць, то ён зробіць. Пра тое, што падчас рэлігійных розных войнаў манахі звычайна суправаджалі сваё войска, і яны ўспрымаліся менавіта як рэлігійны адсобны юніт гэтага войска. Яны шматразова выкарыстоўваюць менавіта словаспалучэнне зброя манаха гэта малітва. Трошкі кантэксту такога. Калі войска благаслаўляюць перад бітвай, гэта не было дзеля таго, каб ведаць, усе гэтыя людзі там трапілі ў рай там пасля ці нешта такое, хоць гэта таксама была такая функцыя. Але адна з функцыяў была гэта ачысціць гэтых людзей ад іхніх грахоў дзеля таго, каб Бог гэтаму войску дапамог фізічна ў гэтай бітве. Бок ва свету ўспрыняцці чалавека сярэднявечча манахі яны літаральна ўплываюць на вынік усёй гэтай бітвы не менш, чым людзі, якія там б'юцца ў гэты момант.